Гісторыю ствараем мы самі кожны дзень, са смехам ці слязамі, змяняючы прычоскі і касцюмы, знаходзячы і губляючы сяброў родных. Адным з такіх сведкаў гісторыі з'яўляюцца старыя фотаздымкі. Яны беражліва захоўваюць маўклівую праўду аб мінулым і абуждаюць жаданне зразумець той час і тых людзей, якія глядзяць на нас з пажоўклых картак. Ночы, гартаючы такія сямейныя фотаздымкі, мы звярнулі ўвагу на вясельныя фатаграфіі першай паловы 20-го стагоддзя. На фоне сціплых чысцяком каляровых ці нават квяцістых сукенак маладых выдзяляліся прыгожыя, падобныя да карон вянкі. Мы паглыбіліся ў тэму, сталі шукаць яшчэ падобныя фотаздымкі. Наведалі Слуцкі раённы цэнтр народнай творчасці, дзе захоўваюцца шлюбныя строі случанак 20-60-х гадоў мінулага стагоддзя, сабраныя супрацоўнікамі цэнтра. Высветлілася, што такія весельныя вянкі ў першай палове 20-го стагоддзя на случані выраблялі з варшонай паперы. Нам вельмі захацелася асвоіць гэты від рамяства і паспрабаваць інтэграваць яго ў сучаснае жыццё, тым самым падтрымаць сувязь паміж пакаленнямі. Калі мы пачалі знаёміцца з сімволікай вянка ў традыцыйнай культуры беларусаў, перад намі адкрыўся цэлы дзіўны свет сімвалаў і сэнсаў. Нам захацелася падзяліцца ведамі са сваімі аднагодкамі. Так і ўзнікла ідэя праекту і далікатны кветкавы вянок не звяне. Вырашылі пазнаёміцца з сімволікай і сэнсам вянка ў народнай культуры беларусаў, яго выкарыстанню ў абрадах. Вывучылі і засвоілі тэхналогію вырабу кветак з варшонай паперы. Вынікам нашай работы сталі два весельныя рэканструяваныя вянкі па фотаздымках случанак 20-60-х гадоў 20-го стагоддзя, дзве бутаньеркі маладога і маладой. Мастацкія магчымасці, адносная прастата, выразнасць і дэкаратыўнасць гэтага забытага віду рамяства натхніла нас на стварэнне калекцыі аксесуараў, адаптаванай да сучаснага жыцця. Калекцыя ўключае ў сябе 3 вянкі, адну бутаньерку, заколку. Усе гэтыя ўпрыгожванні могуць быць выкарыставаныя не толькі ў шлюбнай модзе, але і ў паўсядзённым жыцці. Вясельны вянок бела-бэзавы, зроблены паводле фотаздымкаў случанак 20-60-х гадоў 20-го стагоддзя ў вясельных строях, памер універсальны. Кветкі і лісточкі зроблены з крэпавай на парафіненай паперы. Усе элементы сабраны ў прыгожую кампазіцыю і прымацаваны да асновы з тоўстага дроту, абкручанага ільняной ніткай. Вяночак аздоблены двайным вэлюмам з дакрухмаленай марлі. Верхняя частка, карацейшая, замацавана да асновы вянка такім чынам, што ўтварае сваю асаблівую карону. Другая частка, даўжынёй 105 см, звісае ўніз. Вясельны вянок блакітна-аранжавы, зроблены паводле фотаздымкаў случанак 20-60-х гадоў 20-го стагоддзя ў весельных строях, памер універсальны. Букецікі зроблены з тонкага дроту, абкручаны крэпавай паперай. На канцах букетіку парафінавыя кропелькі. Кветкі і лісточкі выраблены з крэпавай на парафіненай паперы. Аснова тоўсты дрот, абкручаны ільняной ніткай. Вяночак дапоўнены вэлюмам даўжынёй 20 см. Вэлюм у верхняй частцы збіраецца ў фальбону і ўтварае карону. Матэрыял вэлюма накрухмаленая марля. Бутаньерка жаночая, сабрана з белай і бэзавай руж з крэпавай замацаванай парафінам паперы, букеціка з кропелек, 2 дрыжалак і 2 лісцікаў, абмотана ільняной ніткай і ўпрыгожана белым бантам са стужкамі. Мацуецца пры дапамозе шпількі. Бутаньерка мужчынская. Аснову бутаньеркі складае блакітная ружа з крэпавай паперы. Ружу дапаўняюць 2 кропелькі, адна з пружынкай і 2 лісцікі, абмотаныя ільняной ніткай, упрыгожаны бантом з белай стружкі, мацуецца пры дапамозе шпількі. Сучасны вясельны вянок. Асновай вянка служыць абруч універсальнага памеру, абкручаныя атласнай зялёнай стружкай. Да асновы прымацаваны 7 бежава-крэмавых руж, 4 спружынкі, 4 дрыжалкі, 7 букетикаў з кропелек, 4 галінкі з 3 лісцікаў, 2 галінкі з 2 лісцікаў. Спружынкі, дрыжалкі, букетики лісцікаў выкананыя з фларыстычнага дроту, кветкі і лісцікі з гравіраванай паперы, замацаванай парафінам.
Верхня частка вянка упрыгожана нізкай кропелек. До вянка прымацаваны вэлюм. Вянок выкананы ў светлых колерах. Аснову ствараюць 6 ажурных галінак, скручаных з бісернага дроту. Галінкі вытанчана выгнуты і ўпрыгожаны парафінавымі кропелькамі і крэмавымі лісцікамі з замацаваным парафінам. Святочнасць вырабу надаюць штучныя жамчужынкі. Такі вянок-дыядэма упрыгожыць любую сучасную нявесту. Таксама ён пасуе вячэрнім уборам, святочным, бальным. Волошковый вянок-абруч. Уявляе сабой абруч, сплецены з парафінавых кропелек, аздоблены 5 сінімі волошкамі, кветкамі льна. Волошкі зроблены з сіняй гофрированай паперы, замасованай парафінам. Лёгка спалучаецца з сучаснымі камплектамі адзення, сукенкамі, сарафанамі, футболкамі. У той жа час падкрэслівае сувязь уладальніцы з традыцыямі нашых продкаў. Брошка-бутоньерка. Основу брошки составляе пекны букетик мелких кветочек лимонного колеру з вашчонай гофрированай паперы і флористычнага дроту. Сердцевина кветок зроблена з парафінавых кропелек. Закончанасць букетику надаюць лісцікі з вашчонай гофрированай паперы і парафінавыя кропелькі. Мацуецца да адзення пры дапамозе булаўкі. Такім чынам, мы ўзнавілі сувязь з мінулымі пакаленнямі і выказалі павагу народным майстрам, носьбітам культурна-гістарычнай спадчыны, захавальнікам традыцый беларускага мастацтва. Канчатковую кропку ў праекце ставіць яшчэ рана. Сваімі знаходкамі мы плануем дзяліцца з аднаходкамі і працаваць далей, ствараць прыгожыя рэчы з вашчонай паперы.